Вітаю вас, шаноўныя сябры! Выбачаюся за амаль месячны перапынак. Прычына — трагічныя падзеі, якія напаткалі мяне і маю сям'ю. Гэту лекцыю размову прысвячаю светлай памяці сваіх бацькоў Станіслава і Ганны. Шчыра дзякую ўсім за маральную, а таксама фінансавую падтрымку. Будзем рушыць далей. Тэма сённяшняй размовы — войска ВКЛ. Давайте адразу разбяромся з назвай лекцыі. А то нехта скажа: ну вось, было першае войска беларусаў. Напомню, так называлася наша першая лекцыя. Дык вось, было першае войска беларусаў. Было і знікла. А дзе тады другое? Адказваю. Тэрыторыя Полацкага княства, чыё войска мы вызначылі як першае беларускае, гэта амаль на 100% тэрыторыя сучаснай Беларусі. Тут усё зразумела. Вялікае княства Літоўскае, дарэчы, поўная назва — Вялікае княства Літоўскае, Рускае і Жамойцкае, не было чыста беларускім. Паглядзіце на межы ВКЛ сярэдзіны 15 стагоддзя. Менавіта ў гэты час наша дзяржава дасягнула свайго найбольшага памеру. Межы пазначаны зялёным колерам. Там і тэрыторыя сучаснай Літувы, ну так прынамсі гучыць назва нашых суседзяў цяпер, і Украіны, і Польшчы, і Расіі. Таму казаць пра другое войска беларусаў нам не выпадае. Краіна была шматнацыянальная. Але ёсць некалькі важных акалічнасцей. Тэрыторыя сучаснай Беларусі ў тыя часы цалкам уваходзіла ў ВКЛ. Дзяржаўная канцылярская мова была старабеларуская. Першая сталіца княства — наш Навагародак, сучасны Навагрудак. Па меркаванні пераважнай колькасці беларускіх гісторыкаў, у беларускай гістарычнай традыцыі ВКЛ выступіла прадаўжальнікам дзяржаўнасці Полацкага і Тураўскага княстваў і адным з важнейшых чыннікаў нацыянальнага будаўніцтва. Звычайна пра кнігі я гавару напрыканцы, але змяню традыцыю. Хачу вам прапанаваць навуковую працу, дзе якраз апавядаецца пра першыя крокі станаўлення новай дзяржавы. Гісторыя Вялікага княства Літоўскага. Аўтар — археолаг, гісторык-медыявіст, доктар гістарычных навук Александр Краўцэвіч. У гэтай кнізе разглядаецца збольшага палітычная гісторыя, але мы ж ведаем, што побач з вялікай палітыкай крочыць і вайна. Дарэчы, Краўцэвіч, аналізуючы поўную назву ВКЛ, звяртае ўвагу на храналагічны парадак далучэння да ядра дзяржавы, якім з'яўлялася Літва, якая складалася з Навагародчыны, Гарадзеншчыны, Віленшчыны, заходняй часткі Меншчыны. У 13-14 стагоддзях да Літвы далучаецца Русь, беларускае Падзвінне, Падняпроўе, Палессе і частка украінскіх земляў. А ўжо затым, толькі ў 15 стагоддзі, Жамойць. Нагадаю, поўная назва — Вялікае княства Літоўскае, Рускае і Жамойцкае. І ўсё роўна чую галасы скептыкаў. Войска Вялікага княства Літоўскага. Дзе тут пра беларусаў? Нашы продкі, напэўна, гарбаціліся на зямлі ды ў майстэрнях, а зброю ў руках трымалі літоўцы. Ну, тыя самыя, што продкі народа сучаснай Літувы. Так? Не, не так. Не маю часу на доўгія дыспуты, таму прапаную вашай увазе такі невялікі аргумент на карысць значнай прысутнасці беларусаў у войску ВКЛ. Перад вамі перапіс войска ВКЛ 1528 года. Найцікавейшая рэч. Тут больш за 10 тысяч імёнаў і прозвішчаў тых самых ваяроў шляхцічаў, якія ў 1528 годзе былі занесены ў попіс. У кнізе нават спецыяльная мапа ёсць, з якіх мясцінаў тыя ратнікі. Перапіс захаваўся часткова і таму не ахоплівае ўсю тэрыторыю ВКЛ і яе шляхту, але нават павярхоўнага агляду дастаткова, каб зрабіць пэўныя высновы. Прозвішчы: Адамович, Андрушкович, Антанович, Анцухович, Багінскі, Баран, Баранкович, Барташевич, Белевич, Бобрович, Богданович, Барткович, Буткевич, Быковский, Вабишевич, Василевский, Василевич, Васкович, Величко, Вайтяхович, Володько, Воронцевич, Вяжевич, Ганусович, Галавач, Грынкевич. Спыняюся, таму што там тысячы беларускіх прозвішчаў. А імёны? Напрыклад, такое беларускае імя Янко, Ян, Іван, Іванка, Івашка, ну, гэта ўсё одно імя, сустракаецца 667 разоў. Процьма там Адамаў, Андрэяў, Багданаў, Васілёў, Грыгораў, Мацеяў, Мікалаяў. Ну так што, маюць беларусы права лічыць войска ВКЛ сваім разам з сучаснымі літоўцамі і украінцамі? Адназначна так. І яшчэ пра кнігі. Энцыклапедыя ВКЛ у трох тамах. Вельмі класнае энцыклапедычнае выданне. Першы том пачынаецца з аглядных артыкулаў, адзін з якіх называецца проста «Войска». Многае па ваеннай гісторыі ВКЛ чэрпаю і адсюль таксама. Адразу хачу папярэдзіць: з майго боку не плануецца ніякіх гістарычных адкрыццяў. Мы складаем элементарны курс «Ваенная гісторыя беларускага народа» і будзем абапірацца збольшага на акадэмічныя веды. Сказаў пра акадэмічныя веды і не змог устрымацца, каб не ўзгадаць цудоўнага нашага гісторыка Міколу Ермаловіча, якога некаторыя навукоўцы лічаць рамантыкам і міфатворцам. От гэты яго твор якраз і не з'яўляецца акадэмічным. Але менавіта Ермаловіч першы прапанаваў новую прабеларускую канцэпцыю ўтварэння ВКЛ, і кніга ягоная мае вельмі красамоўную назву: «Беларуская дзяржава, Вялікае Княства Літоўскае». Усё, хопіць пра кнігі, а то магу не спыніцца, адкладзем да наступнага раза. Пытанне, якое мы будзем сёння разглядаць, гучыць так: войны, паходы, бітвы. Пераносімся ў сярэдзіну 13 стагоддзя. 1230, 40 гады. З захаду і поўначы крывавымі хвалямі накочваюцца крыжакі. Поўдзень і ўсход нясуць пагрозу ардынскай тыраніі. Зямля разарвана удзельнымі княствамі. Гістарычная перспектыва — знікнення або асіміляцыя. Вы памятаеце незайздросны лёс яцвягаў. Тым часам у прасторы паміж Гародняй, Крывым Горадам, будучай Вільняй, Менскам, Слонімам і Ваўкавыскам нараджаецца ядро новай дзяржавы. Яе сэрцам становіцца старажытны Навагародак, які пасля смерці новагародскага князя Ізяслава абірае сабе новага правадыра, загартаванага ў бітвах і паходах літоўскага Кунігаса. Вось такім ваяўнічым і рашучым убачыў таго літоўскага князя Міндоўга беларускі мастак Віктор Ляхар. А гэта цудоўны твор Паўла Татарнікава. Тут Міндоўг на фоне навагародскага замка выглядае больш суворым і непахісным. Менавіта тут у 1246 годзе ён прыняў хрысціянства, а затым каранаваўся. Першы вялікі князь у гісторыі ВКЛ. Паступова беларуска-літоўская дзяржава набірала моц. Яе межы распасціраліся ад Балтыйскага да Чорнага мора, ад Польшчы і Венгрыі да Мажайска, што за 100 кіламетраў ад Масквы. У гэты час яе ўзброеныя сілы лічыліся аднымі з мацнейшых у Еўропе. Яны паспяхова абаранялі сваю дзяржаву ад іншаземных захопнікаў і часцяком турбавалі праціўніка на яго тэрыторыі. Храналагічна гісторыя ВКЛ займае 5,5 стагоддзяў, ад сярэдзіны 13 стагоддзя, 1248 год, да апошняга падзелу Рэчы Паспалітай, 1795. У сваю чаргу 500гадовая гісторыя ВКЛ дзеліцца на дзве часткі. Я іх пазначыў чырвоным колерам. Да Люблінскай уніі 1569 і пасля яе, калі ВКЛ стала складовай часткай канфедэрацыйнай дзяржавы Рэч Паспалітай абодвух народаў. Ну што, паднімаемся па прыступках гісторыі. Сёння мы будзем гаварыць толькі пра першую частку. Абмінаем эканамічныя і культурныя пытанні. Нас цікавіць усё, што датычыцца ваеннай справы. Вайна. З першых дзён свайго існавання маладая дзяржава сутыкнулася са шматлікімі ваенна-палітычнымі выклікамі сваіх агрэсіўных суседзяў. Паспрабую для зручнасці інфармацыю прадставіць у выглядзе такой прымітыўнай схемкі. Памятаеце, калі разглядалі Полацкую зямлю, была ў нас такая спроба. Першая вайна ў гісторыі ВКЛ прыйшла да нас з паўднёва-заходняга напрамку. Вайна супраць Галіцка-Валынскага княства. Вайна Навагародка на чале з Міндоўгам супраць галіцка-валынскага князя Данііла цягнулася 6 год і скончылася падпісаннем мірнай дамовы, паводле якой мы страцілі Навагародак, Слонім і Ваўкавыск. Не хвалюйцеся. Хутка ўсё вернем назад, а на ілюстрацыі паштовая марка Украіны, дзе той самы Даніл Галіцкі. Ганарацца украінцы сваёй гісторыяй. Першая вайна ВКЛ стала для яе цяжкім выпрабаваннем. Справа магла скончыцца ліквідацыяй новай дзяржавы і падпарадкаваннем Панямоння Галіцка-Валынскаму княству. Уратавацца удалося дзякуючы нестандартнаму дыпламатычнаму ходу, які дапамог пераўтварыць аднаго з ворагаў у саюзніка. Міндоўг хрысціўся па каталіцкім абрадзе, а праз 2 гады пасля хрышчэння з дазволу папы рымскага стаў яшчэ і каралём. Хутчэй за ўсё, цырымонія каранацыі адбылася ў Навагародку. Крыжакі цяпер змагаліся на нашым баку. Пазней Міндоўг, зноў жа з палітычных меркаванняў, адыдзе ад саюзу з крыжакамі, спыніць кантакты з Ватыканам і вернецца ў паганства, зноў стане язычнікам. Вернемся да той першай вайны. Пасля яе на працягу яшчэ некалькіх дзесяцігоддзяў нашы землі сур'ёзна турбаваліся войскамі галіцка-валынскіх князёў, якія выкарыстоўвалі ў якасці саюзнікаў войскі татарскіх ханаў. Але трэба адзначыць, што мы таксама не сядзелі за плотам і тут іх білі, як пад мурамі Гродзенскага замка ў 1277 годзе, дзе аб'яднанае татара-галіцка-валынскае войска пацярпела сур'ёзнае паражэнне, так і ў захопніцкія паходы мы хадзілі. Напрыклад, у 1320 годзе войска ВКЛ на чале з Гедымінам захапіла Уладзімир Валынскі і Луцк, гарады таго самага Галіцка-Валынскага княства. Адзначу, што гэта супрацьстаянне стала сапраўдным выпрабаваннем на трываласць новага княства. І яно выстаяла. Заходні напрамак. У ваенна-палітычным супрацьстаянні ВКЛ з Польшчай я бы адзначыў вайну, якая вялася за ўладу над аслабелым Галіцка-Валынскім княствам. Таксама сустракаецца такі тэрмін, як вайна за галіцка-валынскую спадчыну. Расцягнулася гэта вайна амаль на паўстагоддзя. Тут яшчэ дадалася і грамадзянская вайна за ўладу унутры ВКЛ. У выніку гэтай вайны Галіцыя адышла да Польшчы, Валынь да ВКЛ. А 5 жніўня 1392 года ў маёнтку Вострава каля Ліды паміж Ягайлам і Вітаўтам было заключана пагадненне аб перадачы ўлады ў ВКЛ Вітаўту. Востраўскае пагадненне адкарэкціравала вядомую Крэўскую унію 1385 года. ВКЛ было гарантавана адасобленае дзяржаўнае існаванне, але ў саюзе з Польшчай. Пасля будзе яшчэ Гарадзельская 1413 і шэраг іншых вуней, але галоўнае тут, што ўзброенае супрацьстаянне паміж палякамі і літвінамі-беларусамі будзе спынена. Надалей на працягу бліжэйшых стагоддзяў яны будуць толькі саюзнікамі. Паўднёва-заходні і паўночны напрамкі. Тут найбольшыя турботы нам прынеслі крыжакі. Трэба напомніць, што барацьба з імі стала адной з прычын, якія абумовілі ўтварэнне ВКЛ. Узброенае супрацьстаянне з крыжакамі пачалося яшчэ ў часы Полацкага княства. Памятаеце такога полацкага князя Уладзіміра Валадаравіча, караля Вальдэмара, які ў свой час дазволіў каталіцкаму манаху Мейнарду прапаведаваць слова Божае ў падуладнай Полацку зямлі паганцаў ліваў. У 1237 годзе Лівонскі ордэн, правапрыемнік мечаносцаў, і Тэўтонскі ордэн аб'ядналіся. Стварылі на захопленых землях дзяржаву са сталіцай у Мальбарку, Прусія. І тут пачалося. Рэйс за рэйзам, рэйс за рэйзам, сотні рэйзаў на нашы землі. Што такое рэйзы? Так называліся крыжацкія паходы. Першыя гады агрэсія праводзілася адносна невялікімі сіламі. Галоўным аб'ектам нападаў крыжакоў была Жамойць. Баявыя дзеянні цягнуліся бесперапынна. Дробныя наезды невялікіх атрадаў рыцараў і служак, засады перамяжоўваліся больш буйнымі паходамі. Крыжацкія атрады налічвалі ад дзесяткаў да тысячаў воінаў. Паходы цягнуліся ад некалькіх дзён да некалькіх тыдняў. У адказ войскі ВКЛ рабілі напады на крыжацкія замкі і ўладанні. Вялікае значэнне пры арганізацыі паходаў абодва бакі надавалі фактару нечаканасці і таемнасці. На працягу паўтара стагоддзя крыжакі здзейснілі больш за 140 рэйзаў на беларуска-літоўскія і жамойцкія землі. На жаль, замест абвешчанай імі высакароднай місіі хрысціянізацыі язычніцкіх народаў крыжацкая навала несла смерць і разбурэнне. На пярэднім краі ваенных дзеянняў апынуўся фарпост заходніх межаў ВКЛ Гародня. Гістарычныя назвы: Горадзін, Горадна, зараз Гродна. Землям Гродзеншчыны тут дасталося па поўнай. Вы бачыце даты найбольш спусташальных рэйзаў. У 1306 годзе прыходзілі сюды двойчы, а ў 1311 тры разы за год. Падчас супрацьстаяння з крыжакамі адбылося некалькі значных бітваў. Пра некаторыя з іх больш падрабязна мы з вами пагаворым пазней. А цяпер проста пералік і кароткая характарыстыка. Бітва пры Ашарадане. Цяпер Айскраукле, Латвія. Разгром князем Трайдзенем лівонска-дацкіх крыжакоў. Ордэнцы былі разбіты па частках пасля ўдалага тактычнага манеўру, здзейсненага войскам ВКЛ. Адно з самых буйных паражэнняў ордэна ў 13 стагоддзі. Перамога Давыда Гарадзенскага над крыжакамі пад Новагародкам. Гарадзенскі староста, унікаючы адкрытай бітвы, знішчыў абоз праціўніка, захапіў 1500 коней, рыцарскія даспехі, а затым арганізаваў узброены супраціў мясцовага насельніцтва, чым прывёў да бясслаўнай гібелі моцнае крыжацкае войска. Бітва на Стрэве. Это правы прыток Нёмана, каля Коўна. Паражэнне князёў Альгерда і Кейстута ад крыжакоў. У склад аб'яднанага войска ВКЛ уваходзілі полацкае, віцебскае, берасцейскае, смаленскае апалчэнні. Войска нямецкага ордэна было ўзмоцнена французскімі і англійскімі рыцарамі. Рудаўская бітва, якая адбылася каля замка Рудава ў Самбіі, цяпер гэта пасёлак Мельнікаў Калінінградскай вобласці Расіі. Адбылася яна паміж войскамі ВКЛ і Тэўтонскага ордэна. Аб'яднанае войска ВКЛ узначальвалі князі Альгерд, Кейстут, Ягайла і Вітаўт. Крывавая сеча скончылася перамогай ордэна. Абодва бакі панеслі вялікія страты. Генеральнай бітвай Вялікай вайны ВКЛ і Польскага каралевства супраць Тэўтонскага ордэна стала сеча пад Грунвальдам. Дарэчы, пасля гэтай бітвы узброенае супрацьстаянне нашых продкаў з крыжакамі спынілася. Паўднёва-ўсходні напрамак. Мангола-татары. Нягледзячы на тую акалічнасць, што землі ВКЛ ані дня не былі пад мангола-татарскім прыгнётам, у адрозненне ад нашых усходніх суседзяў, шкоды і праблемаў гэтыя мангола-татарскія таварышы прынеслі нам вельмі шмат. Напэўна, першым адчуў на сябе іх ласку Гомель. Гэта адбылося ў 1239 годзе падчас сакрушальнага ўдара, нанесенага па Чарнігаўскаму княству войскам хана Батыя. Звесткі аб набегах засталіся ўрывачныя, але нават іх дастаткова, каб адчуць трагедыю нашых продкаў. Іпацьеўскі летапіс паведамляе, што вясной 1241 года каля Берасця нельга было выйсці ў поле, бо смурод ад вельмі вялікай колькасці забітых. І гэта быў вынік толькі аднаго з мангола-татарскіх набегаў. У гэтым жа годзе быў зруйнаваны і Тураў. Я мінулым разам вам расказваў жудасную легенду пра тураўскі калодзеж, забіты целамі дзяцей, немаўлятак. Значную ролю адыгралі мангола-татары ў барацьбе галецка-валынскіх князёў супраць ВКЛ у 1270-е гады. Аб'яднаных рабавальных паходаў было шмат. Летапісныя апавяданні аб некаторых з іх сталі крыніцай легенды пра Крутагорскую або Койданаўскую бітву 1284 года. Прывітанне жыхарам Дзяржынска, таго, што раней быў Койданавым. Па легендзе, татарскім войскам камандаваў хан Койдан. Тут ён нібыта быў забіты і пахаваны. Татары, якія былі з ім, Пасяліліся на гэтай зямлі, а іх нашчадкі жывуць і цяпер. Пасля бітвы мястэчка Крутагор'е было перайменавана ў Койданаў, а ўжо за савецкім часам у гонар Жалезнага Фелікса. Напомню, на самой справе гэтай бітвы, па меркаванні гісторыкаў, не было, ну, так бы мовіць, фэйк, ну, калі сучаснай мовай. А цяпер кароткі пералік некаторых сапраўдных, пацверджаных фактамі бітваў з залатаардынскімі правадырамі. Бітва на Сініх Водах. Гэта тэрыторыя Украіны, Падолле. Там вялікі князь Альгерд нанёс вырашальны удар па мангола-татарскіх прэтэнзіях на землі ВКЛ. Бітва на рацэ Ворскла. Да, тут адбылася катастрофа. Разгромнае паражэнне Вітаўта. Але ён галаву попелам не пасыпаў. Пройдзе час, і Вітаўт Вялікі здзейсніць мінімум тры пераможных паходы супраць Залатой Арды у 1411, 24, 25 годах. Падводзячы вынік супрацьстаяння з мангола-татарамі, адзначу і яшчэ раз напомню: даніну мангола-татарам мы не плацілі і за ярлыкамі на каленках не поўзалі, як іншыя. Паўднёвы напрамак. На пачатку 15 стагоддзя ў ВКЛ з'явіўся новы небяспечны вораг — крымскія татары. Іх мэты былі досыць прымітыўныя — рабаванне. Шматтысячныя орды татарскай конніцы ўрываліся на тэрыторыю ВКЛ і праз Украіну дасягалі Беларусі. Татары спусташалі і палілі вёскі і гарады, забівалі мірных жыхароў, рабавалі іх маёмасць, выводзілі на продаж у рабства палонных. Неаднаразова пустошылі Мазыршчыну і Тураўшчыну, палілі Берасце і Каменец, урываліся на Палессе, пустошылі наваколлі Капыля, Клецка, Нясвіжа, Слуцка. Асобныя іх загоны, асабліва нахабныя, даходзілі да Навагародка, Менска, Лагойска, Друцка, Вільні, Віцебска, Полацка. Палонных выводзілі дзесяткамі тысяч. Ад сустрэчы з нашым войскам у чыстым поле усяляк ухіляліся. Але калі ўжо траплялі пад раздачу, то літасці да іх не было. Найбольш гучная перамога атрымалася ў нас пад Клецкам. Галоўным трыумфатарам там стаў Міхаіл Глінскі. Яго імя мы яшчэ пачуем, і не толькі з добрага боку. Але не ўсё самае кепскае было ў нашай гісторыі звязана з татарамі. Пройдзе час, і прадстаўнікі гэтага ваяўнічага народа стануць часткай нашага грамадства, будуць аднымі з самых лепшых і адданых ваяроў нашай айчыны. Аб гэтым у наступных размовах. З сярэдзіны 14 стагоддзя у ВКЛ з'явіўся яшчэ больш небяспечны праціўнік, чым татары. У гэты час на нашых усходніх і паўночна-ўсходніх межах пачынаецца барацьба з маладой маскоўскай дзяржавай за сферы ўплыву ў рэгіёне. Супрацьстаянне вылілася ў чараду войнаў, якія праходзілі з пераменным поспехам. І няхай не ўводзе вас у зман адзінокая стрэлка на ўсходнім напрамку. Пад непрыкметнай шыльдачкай «Маскоўская дзяржава», якая з часам вырасце да вялікай Расійскай імперыі, схаваныя і Наўгародская, і Пскоўская рэспублікі, якія ўвойдуць у склад Масковіі ў 15 стагоддзі, і мноства іншых княстваў гэтага рэгіёна. Першая вайна 1368-1372 гады. Яна была выклікана барацьбой за палітычную гегемонію ў рэгіёне, а таксама за ўплыў на Цвярское вялікае княства. Падчас яе адбылося тры паходы Альгерда на Маскву. Перамогу ніхто не атрымаў. Вайна, якую маскоўскія летапісцы з жахам назавуць літоўшчынай, скончылася падпісаннем Любуцкага міра і размежаваннем сфер уплыву. На гэтай мапе тыя самыя паходы Альгерда на Маскву, але да іх мы звернемся значна пазней, а тут хачу звярнуць вашу ўвагу на яе цэнтр. Вялікае княства Смаленскае. З гэтым княствам, якое займала значныя тэрыторыі, у тым ліку ўсходнія раёны сучасных Магілёўскай і Віцебскай абласцей Беларусі, у другой палове 14, пачатку 15 стагоддзяў адбыўся працяглы ўзброены канфлікт. Былі ўзаемныя паходы, аблогі, бітвы. Усё скончылася далучэннем Смаленска да ВКЛ. Скажем праўду, далучылі сілай. Гэта вайна была выклікана бояззю Масквы далейшага ўзмацнення ВКЛ, калі Вітаўт падпарадкаваў сабе Смаленскае княства. Вялася паміж Вітаўтам і маскоўскім князем Васілём Дзмітрыевічам за памежныя Вяземскае, Адоеўскае і Навасільскае княствы. Скончылася стаяннем войскаў праціўнікаў у вусці ракі Угра. А мяжа паміж дзяржавамі тым часам засталася амаль без зменаў. Першая пагранічная маскоўска-літоўская вайна. З боку Масквы вайна за отчыну, усходнеславянскія землі, што былі ў складзе ВКЛ. Вынік вайны — новая мяжа. Масква адкусіла ад ВКЛ Вяземскае княства і землі ў басейне Верхняй Акі. Другая пагранічная маскоўска-літоўская вайна. І зноў да Масквы адышлі вялікія тэрыторыі ВКЛ, у тым ліку Гомель. Менавіта падчас гэтай вайны адбылася бітва на Вядрошы, дзе чатырохтысячны корпус гетмана ВКЛ Канстанціна Астрожскага у супрацьстаянні з 40-тысячнай аб'яднанай арміяй маскоўскіх ваяводаў у жорсткай шасцігадзіннай бітве быў амаль цалкам знішчаны, а найвышэйшы гетман Астрожскі трапіў у палон. Толькі уявіце сабе рашучасць нашых ваяроў: 4000 супраць 40 тысяч і 6 гадзін бою. Трэцяя пагранічная вайна скончылася безвынікова. Бакі ў чарговы раз падпісалі пагадненне аб вечным міры. Вечны мір працягнуўся нядоўга. Чацвёртая пагранічная вайна, але і яна скончылася перамір'ем. Цяпер ужо не вечным, а толькі на 5 гадоў. Масква захапіла Смаленск, які застаўся ў маскоўскай дзяржаве, а вось шматлікі маскоўскі палон, захоплены падчас баявых дзеянняў, застаўся ў ВКЛ. Самай знакамітай бітвай гэтай вайны стала перамога войска ВКЛ пад Воршай, дзе было дашчэнту разбіта буйное маскоўскае войска. Пра гэта мы яшчэ ўспомнім. Чарговай вайной стала Старадубская. І зноў скончылася перамір'ем, і зноў на 5 гадоў. Быў адваяваны намі Гомель. Жыхары горада самі адкрылі вароты. І пасля вайны горад застаўся ўжо ў складзе ВКЛ. А вось Себеж і Завалочча перадалі маскоўскай дзяржаве. І завяршыла гэты марафон войнаў на ўсходнім напрамку Інфлянская вайна. У расійскай гістарыяграфіі яе называюць Лівонскай. Тут змаганне ішло за балтыйскія землі паміж ВКЛ, а потым Рэччу Паспалітай, Вялікім княствам Маскоўскім, шведскім і дацкім каралеўствамі. На першым этапе вайны, дзе білі збольшага нас, мы страцілі значную частку тэрыторыі. Маскоўскімі войскамі быў захоплены Полацк, самая вялікая страта для ВКЛ. Другі этап вайны стане больш паспяховым, але гэта будзе потым. Полацк мы страцілі ў 1563 годзе, а на наступны год адбылася бітва на Уле, каля Чашнікаў, цяпер Віцебская вобласць. Менавіта перамога ў гэтай бітве падчас першага этапа Інфлянскай вайны, дзе дзесяцітысячнае войска ВКЛ на чале з гетманамі Мікалаем Радзівілам Рудым і Рыгорам Хаткевічам разграміла 30-тысячнае маскоўскае войска Пятра Шуйскага, гэта перамога стала натхняльным прыкладам беларускаму воінству ў далейшых змаганнях. Перад вами малюнак, прысвечаны гэтай бітве, які быў размешчаны ў нямецкім лятучым лістку. А цяпер падвядзем вынікі. Вы бачыце на гэтай агульнай схемцы, што ВКЛ, мякка кажучы, прыходзілася нялёгка. Каб вытрымаць такі ціск, захаваць сваю дзяржаўнасць, патрэбны былі моцныя ўзброеныя сілы. І вось тут нам ёсць чым ганарыцца. Калі казаць пра бітвы і паходы, у якіх удзельнічала войска ВКЛ, то тут пералічаны не ўсе. З-за абмежаванасці фармата нашых лекцый, размоў вымушаны быў значна скараціць матэрыял. Але вы не хвалюйцеся, да асобных бітваў і ваенных падзей мы яшчэ абавязкова вернемся. Вы ўжо, напэўна, прызвычаіліся, што ў кожнай лекцыі, размове я прапаную пагартаць кнігі. І наведаць гістарычныя мясціны. Пра кнігі я ўжо сёння казаў. І гэта далёка-далёка не ўвесь спіс. Як кажуць, усяму свой час. А вось куды прапанаваць вам накіравацца ў бліжэйшыя выходныя, здагадайцеся. Ну, калі мы распачалі размову пра ўзнікненне Вялікага Княства Літоўскага, ну, вядома ж, у яго першую сталіцу, у Навагрудак. Калі я там быў пару гадоў таму, то на мясцовым аўтавакзале мяне сустрэў вось такі плакат: «Навагрудак — першая сталіца Вялікага Княства Літоўскага». Стоячы на замкавай гары, я адчуваў гонар і роспач адначасова. Добра, хоць гэта засталося ад нашай вялікай гістарычнай спадчыны. Буду шчыры, зграшыў. Узяў сабе на памяць маленькі каменьчык. Не хвалюйцеся, зусім маленькі, грэе сэрца. Захоўваю ў сваёй бібліятэцы. Не буду каментаваць убачанае, проста запрашаю вас наведаць тое месца, дзе зараджалася сапраўды вялікае наша Княства Літоўскае. Ну і напрыканцы, як жа без цудоўнага фота з сайта «Планета Беларусь». Гэта той самы Навагрудскі замак. Ну, ці хутчэй тое, што ад яго засталося ў выніку войнаў, якія пракаціліся па нашай зямлі, у тым ліку і Навагрудскай. Будзе час, наведайце. Шаноўныя сябры, выбачаюся, што гэты ролик атрымаўся трохі зацягнутым. Ну, тэма такая, аглядная, бачыце, колькі часу толькі пералік тых войнаў, паходаў, бітваў заняў. Багатая ў беларусаў ваенная гісторыя. Але абяцаю, што наступныя серыі зраблю больш кампактнымі, па 15, максімум 20 хвілін. Падвядзем некаторыя вынікі. Сёння мы разгледзелі ваенныя падзеі, якія адбываліся на ўсіх накірунках дзяржавы пад назвай Вялікае Княства Літоўскае. Даведаліся пра самую першую вайну, пачатак якой супаў з годам яе нараджэння, 1248. Пачулі знаёмыя і мілыя беларускаму вуху імёны і прозвішчы ваяроў войска ВКЛ, нашага войска. Наступная наша размова будзе прысвечана сістэме камплектавання і структуры войска ВКЛ. Мы даведаемся, калі з'явілася на нашых землях пагоня і што яна азначала. І, зразумела, пазней мы яшчэ абавязкова вернемся да разгляду і Грунвальдскай, і Клецкай, і Аршанскай, і іншых галоўных бітваў нашай гісторыі. Пішыце каментарыі, яны вельмі падтрымліваюць. Асабістая падзяка Анатолію Каралькову, Віктару Петрушевічу і іншым неабыякавым людзям. Мы абавязкова пераможам. Дзякую ўсім за ўвагу, гонар маю. Да новых сустрэч.